Калі не спыніць, то значна скараціць колькасць пажараў. Такую задачу ставіць маштабная акцыя выратавальнікаў бяспека ў кожны дом. Каго навучыць, а каму матэрыяльна дапамагчы. Для кожнай катэгорыі насельніцтва свая мера прафілактыкі. А вось на злоўжываючых алкаголем, на жаль, адной гутаркай паўплываць складана. Таму кіраўніцтва пінскага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях правяло не проста сустрэчу, а падрыхтавала цэлы інтэрактыў. Мы совместно со всеми субъектами профилактики решили их сегодня собрать и провести с ними такую профилактическую разъяснительную работу, трезвый взгляд на безопасность. Поэтому те все, которые сегодня посетили наш учебный центр, они, конечно же, что-то в душе у них останется. Аб вялікай колькасці пажараў па прычыне курэння ў нецвярозым стане штогод упарта сведчыць статыстыка. Толькі на Піншчыне з 73 леташніх узгаранняў 16 узніклі з-за гэтага. Гарачым для выратавальнікаў стаў і пачатак Новага года. 4 пажары ўсе з-за курэння ў ложку. Для Святланы Давідчук, якая прыйшла на сустрэчу разам з сынам, усё, аб чым папярэджваюць выратавальнікі, знаёмы і зразумела з асабістага трагічнага вопыту. Менавіта з-за курэння ў ложку яна страціла сваякоў, брата і цётку. Зима была. Они жили в разных комнатах, в деревне. Ну и все. Он лег спать с сигаретой. Лег на правый бок. И все. Она проснулась от того, что услышала дым. Она пошла его спасать. Когда открыла, там дыма было еще больше. Она пошла спасать, хотела его стянуть, но он же мужчина все равно. Она не смогла, она задохнулась сама. Не толькі прызываюць не курыць у ложку, але і быць пільнымі ў побыце. На заклік да кожнага просьба гучыць ад выратавальнікаў. Парушэнне правілаў эксплуатацыі печнога ацяплення, а таксама электра- і газавых прыбораў па-ранейшым застаецца дамінуючай прычынай пажараў. Пакінутая без нагляду ежа на ўключанай газавай пліце і няправільныя паводзіны пры вогненебяспечных сітуацыях маюць месца быць. Акрамя людзей з групы рызыкі, прафілактычныя мерапрыемствы МНС ахопяць школьнікаў, адзінока пражываючых пенсіянераў, пацыентаў дзённых аддзяленняў наркадыспансераў. Увагу да акцыі, якая пройдзе да канца лютага, плануюць прыцягнуць і з дапамогай калектыву мастацкай самадзейнасці і зорак беларускай эстрады. Тацяна Будгусаім, Тацяна Ігнатавец, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».